яна рэдка бывае прамой, часам робіць непрадказальныя павароты, мудрагеліста пляце ўзор лёсу. Яго перыпетыі, адкрыцці і проста жыццё вельмі і не зусім вядомых людзей, якіх смела можна назваць нашымі. У праграме «Лінія лёсу». Усё жыццём ён захапляўся мастацтвам, даследаваў мясцовую гісторыю, менавіта яго збор абразоў старадаўніх кніг і іншых прадметаў, усяго каля 400 асобнікаў, сталі асновай музея, размешчанага на Красной плошчы Веткі. Першым яго дырэктар, краязнавец, збіральнік Фёдар Шкляраў і яго «Лінія лёсу». Мяне завуць Аляна Давыдава. Прывітанне. «Лінія лёсу». Ён з'явіўся на свет у Ветцы вясной 1925-го. Бацька быў цесляром, таму з дрэвам і фёдрам умеў спрытна працаваць. Афіцыйную сярэднюю адукацыю атрымаў толькі ў 40. Перад вайной паступіў у Харкаўскае мастацкае вучылішча, прыйшоў выклік, але вучыцца не давялося. Не было грошай на дарогу. Двойчы адслужыў у арміі, у ваенны і пасляваенны час. Пасля службы скончыў школу працоўнай моладзі, працаваў у мастацкай майстэрні ў Гомелі, быў мастаком у гомельскім драмтэатры. Пазней Ветка і розныя установы, і галоўнай стаў музей, які ён стварыў, расказвае дырэктар Веткаўскага музея стараверства і беларускіх традыцый імя Фёдара Шклярава Пятро Цалка. Ён чалавек працы, чалавек, каторы сваімі рукамі стварыў гэты музей, і фраза, каторая кажа пра ўсё, калі была магчымасць сядзець і назіраць, як робіцца рамонт у музеі, як будаўнікі прыходзяць, ён устаў і сказаў, што мой музей не будзе казённым будынкам, гэта будзе дом, куды будуць прыходзіць людзі і імкнуцца вярнуцца зноў-зноў. То бок, вось гэта тая шчырасць, з якой Фёдар Ігоравіч пачынаў любую справу. Незалежна ад таго, што рабіў, напрыклад, калі збіраў першыя свае экспанаты, прытым ніколі не лічыў сябе калекцыянерам. Ён падымаўся, у яго вельмі такая от была напруга в там позе, в адстойванні самого сябе гонару. А вось ён казаў, я не калекцыянер, я збіральнік. Я все гэта сабраў сваімі рукамі, і ён насамрэч ведаў гісторыю кожнага прадмета, кожнага экспаната, которые былі ў яго ўласнай калекцыі, музейнай калекцыі. І для Веткі, зноў-такі, гэта унікальны чалавек, ён з роду старабрацца. Ён веткаўчанін, ён ведаў гэтую культуру знутры. А калі зноў паўстала пытанне, як экспанаваць рэчы ў музеі, і былі прапановы, канешне, класічны музей, вітрына. І ён сказаў мне, чалавек павінен унутр культуры зайсці. Таму іконы паўсюль у музеі. Калі гэта чайнае, то туды заходзіш. Калі ківотнае, то тут і старыя ківоты, і золата, і ўся атмасфера вакол. Ці магчыма там адчуць рэчку, мора, акіян, калі не акунуцца ў яе? Ну, можна паназіраць, паглядзець, але ты не адчуеш. От Шкляраў быў такі для культуры. Ён чалавек з гэтай культуры. І зноў-такі зразумець вартасць гэтай культуры, гэта такая рыса ў тым ліку старабрацаў, каторыя захоўвалі, ратавалі гэтую культуру, яны ведалі яе каштоўнасць кожнага аркуша паперы. І калі Шкляраў 60-е пачынае збіраць унікальную калекцыю, ён ведае, што яна унікальная. За кожнай рэчы стаіць гісторыя. Лінія лёсу. Знайсці сябе. Ён нарадзіўся ў Ветцы, быў выхадцам са стараверскага роду, вядомы як самадзейны мастак, збіральнік мясцовай даўніны, апантаны прыхільнік і прапагандыст мясцовай культуры. У яго не было вышэйшай адукацыі, але ён здолеў разгледзіць тыя вечныя каштоўнасці народа, якія прафесары не заўважалі. Сёння пра лінію лёсу веткаўскага мікеланджэла Фёдара Шклярава. Пра яго расказвае дырэктар Веткаўскага музея стараверства і беларускіх традыцый Пятро Цалка. Вот і кажуць, першы супрацоўнік, гэта быў вельмі строгі чалавек, патрабавальны. Патрабавальны як да сябе, так і да тых, з кім працаваў. Ён любіў жартаваць, хоць, але, кажу, вот ён завжды трымаў такую строгасць ўнутры. Чалавек вельмі працавіты. Ён казаў, самая вялікая раскоша, которую Бог даў чалавеку, гэта магчымасць працаваць. Ён ніколі не хадзіў у сарочках, напрыклад, з даўгім рукавом, каб гэта ўсё зашпілена было, это назаўжды закатаныя рукавы. Быў момант, вось у гэтым кабінеце стаяў хоць яго працоўны стол, але стаяў заўжды верстак, за которым ён працаваў, то есть вот з дрэвам, як столяр. Ён зваўся чалавекам 33 прафесій. Усё, што не рэалізаваў сам як мастак, да прыкладом ён зрабіў гэта ў нашчадках.
Фёдора Шкляра был вельми отказны семьянин, який дал детям адукацию и махчимость им исти, як кажуть, далей у свет с гонором. Мы вельми добро знакомы с его сыном Николаем Фёдоровичем Шкляровым, который зараз является сябром Союза дизайнеров Беларуси. С его невесткой Светланой Ноздрин-Плотницкой, вот мастачка нашей гомельской. Вот кажу, с одного боку сказать про его, як знаете, такого вельми милого, доброго человека, махчима не завжди будет правильно. Бо гэта человек был патрабавальны в першую чергу. Это не завжди людям подобается. Вот Шкляров был с тех, кто не гладил по шорстце. Ён от себе патрабаваў и от тех, кто побач, а чем и у тым ліку. Бо як Николай Федорович каже, мы николі не гуляли, працавали мы завжди усе. То есть не было такого, что завжди-завжди нечто знаходилось. И человек, который апантан. Вот, коли он починал чимсти займаться, это все, это горел справа. То бок, незалежно он будет плакаты для першамайской демонстрации робить, он был мастаком-оформителем в Доме культуры. Альбо это коллекционование, альбо столярное. Это человек горел просто, это справа. Менавіта гэта было з ім, калі ён маляваў таленавіты, але без прафесійнай адукацыі шлях у сапраўднае мастацтва, асабліва за савецкім часам, табе закрыты аўтаматычна, але Фёдар Шкляраў, нягледзячы ні на што, вельмі шмат маляваў. Кожную раніцу ён пачынаў з этюда. Кожную. То бок не было ні дня, для гэта, знаеце, такая трэніроўка была. Всяго, што ён адшліфоўваў з гэта майстэрства. І чаму на столі? Таму што прац было столькі, іх было вельмі шмат. І яны былі павсюду. Все сябры былі адоранымі працамі, усе стены, ўсё. І адзінае месца ў хаце, которая заставалася, которая вот запаўняць можна было, гэта столь. Гэтаму вот ёсць фотаздымкі, которые ещё вот в экспазіцію ведуцца, дзе яго дом сфотаграфаваны, і вот на столь, то бок гэта не прыдумка і не прыём такі, гэта рэальная сітуацыя, з которой быў Шкляр. Лінія лёсу. Як на далоні. Ён за жыццё кім толькі не працаваў: паштальёнам, сталяром, маляром, мастаком-афарміцелем, потым сур'ёзна заняўся краязнаўствам, у выніку стварыў унікальны музей. Чалавек-асоба, чалавек-міф. Знаёмімся з лініяй лёсу заснавальніка і першага дырэктара Веткаўскага музея стараверства і беларускіх традыцый Фёдара Шклярава. І ў гэтым вельмі дапаможа яго адноўлены кабінет. Ён асобная экспазіцыя, якая хаваецца сярод іншых за драўлянымі дзвярыма. Расказваць аперашні кіраўнік Веткаўскага музея Пятро Цалка. Кабінет ён зроблены больш, знаеце, такі па-сямейнаму. То человек, который заходит сюда, он знакомится просто с особой Шклярова. Это працы, которые кажут характер. Я кажу, это не просто вот то, что он копировал некие працы, а это вот то, что выявляло. Это цікавасть до певной литературы, которая раскрывается. Это апошняя экскурсия, которая есть, которая есть магчымасць паглядзець. Это дзённік самого Шклярова, который он певный час вёў и расповедал про свое жыццё, про некие светопогляды. Гэтая книга ганаровых гостей, яна починала вестися еще до заснавання музея, бо сам дом Фёдара Шклярова якраз и был першым музеем, куды прыязджала шмат гостей, у тым ліку академики и профессоры. Яны все гэта бачылі ў прасторы, і першае, што мы ікнуліся, вот як зараз з вами сидзім, сесці за стол і, знаеце, ў такім фармаце абмеркаваць гэту асобу. Просто пагаварыць як пра нашага некага блізкага, сваяка, пра яго некі заганы, пагаварыць пра гонар, который маем за яго, бо для кожнага супрацоўніка музея, кажу, Шкляраў, гэта наш бацька. Мы без пераўлічэння кажам, бо гэта чалавек, каторы для нас стаўся вось асобай такой і вогляд для культуры Беларусь. Ён адкрыў Веткаўскую Атлантыду, нязведаную, тое, што сышло. Што ведалі пра Ветку, этнографы, кажу, вот акадэмік, каторы прыязджалі, што гэта знакаміты цэнтр старабрадніцтва ў 17-18 стагоддзі. Далей гэта ўсё выраўнялася, сталася 20-е стагоддзе ўвогуле ўсё выраўняла прыгожа, і Шкляраў вярнуў Атлантыдзе яе матэрыяльнасць. Кожны, хто прыходзіць, ён бачыць вот фрагменты гэтай вот знакавай культуры і разумее яе веліч. І веліч самога чалавека.
Кажуць, ён недарма прашыў на зямлі, калі пасадзіў дрэва, нарадзіў сына і пабудаваў дом. Фёдар Шкляраў стварыў унікальны музей, перад скарбамі якога надоўга спыняюцца знаўцы мастацтва. Вырасціў сына, а дом, дарэчы, таксама пабудаваў сваімі рукамі. На сёння ўсё. До сустрэчы. Лінія лёсу.